На телеканале МКТБ информационный выпуск «Новины час мясцову». В студии працуе Олеся Ушакова и головное сегодня. Сердце отдаем людям. Социальная служба Беларуси отзначает свой 100-годовый юбилей. Урочистое ушанаванне специалистов Минской области отбылось у Молодежне. Калядны цуд прадстаўнікі районного объединения организаций профсоюзов повіншавали матуль, якія народили на светлое свято. Міншчына спартыўна. Мерапрыемства здаровага ладу жыцця зімовымі днямі адбывалася ў гарадскім парку. Сердце отдаем людям. У студзені социальная служба Беларуси отзначае свой 100-годовый юбилей. У Палацы культуры адбылося урачыстае мерапрыемства, прысвечанае гэтай даце. Лепшыя прадстаўнікі сацыяльнай сферы з усіх раёнаў сталічнай вобласці сабраліся ў Маладзешне, каб сустрэцца з калегамі, падзяліцца вопытам, атрымаць заслужаныя ўзнагароды. Тэму працягне наш корэспандэнт. Калі 100 год таму гісторыя сацыяльнай службы пачыналася з выплаты дапамог па прычыне бедства, беспрацоўя і страты працаздольнасці, то сёння, зразумела, накірункі работы гэтай сферы нашмат пашырыліся. Падтрымка сем'яў з дзецьмі, садзейнічанне занятасці насельніцтва, перанавучанне і дапамога ў адкрыцці ўласных спраў, клопат пра ветэранаў, інвалідаў і пажылых людзей, пенсіённае забеспячэнне, ахова працы, прадастаўленне адраснай дапамогі, і гэта далёка не ўвесь спектр дзейнасці сістэмы сацыяльнай абароны. Клопат пра кожнага чалавека, які апынуўся воляй лёсу ці пэўных абставін за бортам звычайнага жыцця, заўсёды будзе заставацца канкрэтнай задачай і для дзяржавы, і для сацработнікаў. За последние 10 лет открыты 5 домов-интернатов, 5 отделений круглосуточного пребывания. Во всех регионах действуют отделения дневного пребывания. Дома самостоятельного проживания создано более 400 рабочих мест. Имеются все комфортные условия жизни для ветеранов и инвалидов. Развиваются мобильные бригады, внедряются дополнительные формы связи с населением. Аплодысментами и кветками узнагародзілі ўдзельнікі свята ветэранаў сацыяльнай службы Міншчыны. Затым настала чарга для тых, хто працягвае іх эстафету сёння. Значнасць прафесіі сацработніка пераацаніць немагчыма, бо гэтыя людзі ў самым прамым сэнсе ў любы момант прыходзяць на дапамогу і маладым, і пажылым жыхарам у вялікіх гарадах і ціхіх вёсках. Сярод узнагароджаных і прадстаўніцы Маладзечна, начальнік управлення па працы, занятасці і сацыяльнай абароне насельніцтва Алена Барада і намеснік дырэктара Центра сацабслугоўвання Ганна Гракович. В системе социальной защиты я работаю с 2004 года. За это время менялось много. Менялись формы работы, менялись люди, которые работали в этой системе. Но самое главное качество тех людей, которые остаются долгие годы на этой службе, это быть не просто профессионалом, а мастером своего дела. Человеком, который творчески подходит к решению любых проблем. Сацыяльныя установы Мінскай вобласці з'яўляюцца пляцоўкай для абагульнення вопыту работы і распаўсюджвання яго лепшых напрацовак на ўсю Беларусь. Сёння асаблівая ўвага прафілактыцы розных крызісных сітуацый у жыцці людзей, каб апошнія пасля дапамогі абавязкова вярталіся ў соцыум. Тым больш, што з кожным годам у нас павялічваецца колькасць грамадзян пенсійнага ўзросту. Мы идем навстречу людям и, наверное, вот в ближайшие годы мы должны усовершенствовать то, что у нас сегодня есть. Потому что если оценивать те виды услуг, то помощь, социальную защиту, которая у нас в нашей республике имеется, она сегодня имеет достаточно высокий уровень. Только надо, опять же, повторюсь, дойти до каждого человека, помочь ему, чтобы он не нуждался в каких-то, не было у него проблем. Ну и хотелось бы, конечно, чтобы каждый человек ощущал заботу своих родных и близких. Заслуженные узнагороды знайшлі сваіх герояў, а словы віншаванняў засталіся ў сэрцах гасцей і гаспадароў. Напрыканцы мерапрыемства гледачоў чакаў цудоўны канцэрт. Яго падрыхтавалі творчыя калектывы раёнаў Міншчыны. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Калядны цуд у Маладзешынскім радзільным доме на светлае свята каляды нарадзіліся двое дзяцей. Каб павіншаваць шчаслівых матуль, у медыцынскую установу завіталі прадстаўнікі Маладзешынскага раённага аб'яднання арганізацый прафсаюзаў.
Каля 8 гадзін раніцы 7 студзеня свет упершыню пачуў голас уладыка. Менавіта так назвалі хлопчыка бацькі. Сапраўдны асілак вагой больш за 4 кілаграмы і 56 сантыметраў ростам. Са з'яўленнем хлопчыка Тацяна Антипенко набыла статус шматдзетнай мамы. За сына дзякуе персоналу родильного дома. Бригада вообще вся очень хорошая попалась. Все было сделано быстро, вовремя вот именно. Вот. И, конечно, спасибо ей большое. Все было очень просто быстро, все это сделано. Поэтому вот благодарность на руках теперь. Вот действительно Божья. Жанчына не чакала, што хлопчык народзіцца на каляды. Тэрмін быў вызначаны на 29 снежня. Але ўладак вычакаў момант і стаў сапраўдным калядным цудам, першым сынам у вялікай дружнай сям'і. Маладая маці ўжо будуе планы для будучага мужчыны. Наверное, я думаю, он будет к искусству точно относиться, к искусству кино, потому что и папа, и я снимаемся в кино, поэтому я думаю, что ему это точно грозит. А ў сярэдзіне таго ж дня на свет з'явілася маленькая Марыя, таксама не першая ў сям'і. Дома разам з татам дзяўчынку нецярпяліва чакае старэйшы брат. Срок стоял 17 января. Но так по стечению обстоятельств получилось, что я родила такой праздник. Девочка родилась 2,960, 50 сантиметров. Скажу так, было сложнее, чем с первым ребенком, но это того стоит. Маладая маці – настаўнік у школе мастацтваў. У планах навучыць дачку любові да музыкі і рукадзелля. Ганна ўпэўнена, што Марыя будзе віртуозна іграць на фартэпіяна і прыгожа вязаць, як мама. Абодва дзіцяці нарадзіліся здаровымі, і сёння яны разам з матулямі прымаюць віншаванні і падарункі ад ганаровых гасцей. Да старшыні маладзечынскага прафсаюза далучылася дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людмила Кананович. Падтрымка і добрыя словы – тое, што сапраўды неабходна. Желать, конечно же, вам и вашим крохам крепкого здоровья, чтобы действительно ваши дети это были наградой, самым главным чудом вашей жизни. Потом крепкого здоровья, успехов, чтобы они вас радовали, потому что говорят, что если счастливы дети, то счастливы родители. Пад эгідай аб'яднання ў рэгіёне дзейнічае акцыя «Прафсаюзы і дзеці», у рамках якой і адбылося віншаванне. Падчас дабрачыннай акцыі зроблена ўжо многае. Новогодняя благотворительная акция «Профсоюзы и дети» у нас стартовала в нашем Молодеческом районе с середины декабря прошлого года. Подключились очень активно все первичные профсоюзные организации нашего Молодеческого района. Было охвачено более 2500 детей. Семьи различных категорий. Это и малообеспеченные семьи, и социально незащищенные, и также детки с особенностями психофизического развития. Были организованы много новогодних мероприятий, праздничных мероприятий. Хлопчыкі і дзяўчынкі нараджаюцца штодня і радуюць сваіх бацькоў. З пачатку новага 2019 года прайшло 2 тыдні, і за гэты час у Маладзечынскім радзільным доме з'явілася свая статыстыка. На сегодняшний день у нас родило 36 детей, то есть роды произошли у 36 женщин. На новогоднюю ночь, к сожалению, детей у нас не родилось, но на 7 число у нас родилось 2, мальчик и девочка, у 2 родильниц. Мальчиков у нас на сегодняшний день родилось 15, девочек 21. Як паведаміла старэйшая акушэрка, усе дзеці здаровыя і родавых траўм не атрымалі. І пакуль бацькі цешацца з маленькіх тварыкаў і пальчыкаў, малыя адкрываюць для сябе цэлы сусвет і адзначаюць свае першыя святы. Алеся Ушакова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Згарнулі незаконную вытворчасць. Падчас рэйдавых мерапрыемстваў супрацоўнікі Маладзечынскага РАУС выявілі ачаг самагонаварэння ў вёсцы Скавародкі. Прамысловы працэс мясцовы жыхар наладзіў у хляве. Падчас агляду пабудовы на тэрыторыі прыватнага падворку быў знойдзены самагонны апарат і больш чым 900 літраў брагі. Каб канфіскаваць абсталяванне для вырабу спіртнога, спатрэбілася дапамога мясцовага сельгаспрадпрыемства. Брагу, якая захоўвалася ў металічнай бочцы, знішчылі. Гаспадар бізнесу, непрацуючы мясцовы жыхар 1989 года нараджэння. У момант ліквідацыі міні-вытворчасці ён знаходзіўся ў стане алкагольнага ап'янення. Вядома, што фігурант прыцягваўся да адміністрацыйнай адказнасці і раней за аналагічнае правапарушэнне. Па дадзеным факце праводзіцца праверка. Гарачая дэкада студзеня. Нядаўна супрацоўнікі ГРАНС выязджалі на тушэнне чарговага пажару ў садовае таварыства «Наладчык» вёскі Корсакавічы.
Калі спецтэхніка прыбыла да месца здарэння, дачны дом гарэў адкрытым полымем. Выратавальнікам аб узгаранні паведаміў гаспадар, пенсіянер з Мінска. З хаты ён выйшаў самастойна. У выніку пажару знішчаны дах па ўсёй плошчы будынка, дом выгару знутры. Разглядваемая версія здарэння – парушэнне правілаў эксплуатацыі печаў. На каляды выязджалі выратавальнікі і на вуліцу Рачную ў Маладзешні. Па прыбыцці было выяўлена задымленне ў жылым драўляным доме. Пацярпелых няма, але ў будынку пашкоджана перакрыццё, закураны сцены. Асноўная версія таго, што адбылося, тая ж, што і ў першым выпадку. Таму выратавальнікі рэкамендуюць усім устанавіць у дамах пажарныя апавяшчальнікі і няўхільна выконваць правілы бяспекі пры печным ацяпленні. Тры святы сустракаюць сёння веруючыя праваслаўнай канфесіі: абразанне Гасподне, дзень свяціцеля Васілія Вялікага і стары Новы год. У церквах адбываюцца ўрачыстыя богаслужэнні, прыхаджане стараюцца пабываць на споведзі, не забываюць і пра справы міласэрнасці. А зусім нядаўна ў Палацы культуры адбылася святочная імпрэза, прысвечаная светламу Хрыстову нараджэнню. Мерапрыемства зладзілі місіянерскі аддзел Маладзечынскай епархіі і духоўна-патрыятычнае аб'яднанне «Светач». Гучалі песні пра зямное і нябеснае, артысты чыталі калядныя вершы, вядучыя праводзілі з гледачамі вясёлыя конкурсы і розыгрышы з уручэннем прызоў. Згодна праваслаўнага календара цяпер працягваюцца святкі, і на гэты перыяд прыпадаюць і значныя царкоўныя святы. Пратэрэй Мікалай Саўчук узгадаў гасцям біблейскія сюжэты пра нараджэнне Божага Сына і не забыў пажадаць усім духоўнай радасці і веры ў Новым годзе. Пускай ваша вера укрепляется. Желаю счастья в Новом году. Поздравляю всех, кроме Рождества Христова, и с Новым годом, и в Новом году желаю всем благополучия, счастья и радости, и мира в вашей семье. У цэнтральным рэгіёне працягваецца акцыя «Міншчына спартыўная». Мерапрыемствы здаровага ладу жыцця зімовымі днямі адбываюцца ў розных куточках вобласці. Самыя актыўныя школьнікі і студэнты прынялі ўдзел у лыжных гонках, што прайшлі ў Маладзечынскім парку Перамогі. Белы снег, здаровы лад жыцця, сапраўдны зімовы настрой. Менавіта такой запомніцца гэтая субота для ўдзельнікаў Маладзечынскай лыжні 2019. Спартыўныя жыхары района выйшлі на лыжную трассу, каб паспрачацца за перамогу и отпочить активно. Сегодня мы проводим Маладзечынскую лыжню, эти старты. Хочу сразу сказать, что продолжим каждые выходные встречаться с желающими на лыжне. Я желаю вам здоровья, бодрости духа и веселых стартов. Мы сегодня проводим первенство района по лыжному спорту среди 7-8 классов, 9-10 классов. Отдельный зачет будет идти у средних школ, среди средних специальных учебных заведений, среди коллективов физической культуры и спорта. У Новым годзе это уже другі лыжны забег при добрых умовах надвор'я. Такие спартыўныя эстафеты плануецца праводзіць кожнае выходнае. Акрамя лыжні у парку пляцоўка для актыўнага адпачынку падрыхтавана ў Бярозавай рощы. Там таксама ёсць магчымасць правесці час са спартыўнай карысцю. Згодна правилам спартыўнага мерапрыемства дзяўчаты і хлопцы удзельнічаюць у розных забегах. Удзельнікі адрозніваюцца таксама и по узроставых показчиках. Я очень рад, что сегодня занял первое место. Соперники были очень сильными. То, что начали проводить в городе, очень интересные соревнования, мне нравится. А вось першае месца ў старэйшай узроставай катэгорыі падзялілі паміж сабой дзве сяброўкі. У іх аказаўся аднолькава лепшы вынік. Дзяўчынкі не першы раз прымаюць удзел у спаборніцтвах такога кшталту. Рада была поучаствовать, неожиданно заняла первое место. Очень рада, что разделила его со своей знакомой подругой Яной. Мне все, я счастлива. А мне что? Я тоже очень довольна своим первым местом. Я его как бы ожидала, но в глубине души все равно думала, что кто-то меня может обогнать. Мне повезло. Акцыя здаровага ладу жыцця «Міншчына спартыўная» стартавала 6 студзеня. Працягнецца яна да 1 сакавіка. За гэты час у раёнах вобласці пройдуць спаборніцтвы па розных зімніх відах спорта. Гульні і квесты, спартыўныя эстафеты, хакейныя матчы, катанне на каньках і лыжныя забегі. Далучыцца можа кожны жадаючы. Нават зімой снег у нашым рэгіёне даводзіцца убачыць не заўсёды. Таму не варта губляць магчымасць адчуць сапраўдную зіму. Алеся Ушакова, Александр Еўскі, МКТБ. Гэта ўсе навіны, што мы паспяваем расказаць. Вам новы агляд падзей глядзіце ўжо заўтра, 15 студзеня, о 19 гадзіне.